Так само ёсць іншая гісторыя, на якую я хацеў таксама ваши думкі накіраваць. Вось гэты чалавек, я прачытаў яго інтэрв'ю, гэта Ігар Сігоў, акцёр, у былым дырэктар тэатра беларускай драматургіі, але апошнія гады ён Купалавец, тэатр Янкі Купалы. Я прачытаў яго інтэрв'ю на Харты 97, лічу, што гэта адно з найлепшых, найцікавейшых інтэрв'ю за апошні час, які я чытаў. Ігар зараз, ён акцёр, ён працуе акцёрам і надалей, але, зразумела, грашэй не выстачае, не хапае, і ён працуе таксістам. Ось як змянілася судьба. Ты быў актор нацыянальнага тэатру Янкі Купалы, ты разам з тэатрам выйшаў, каб дапамагчы свайму народу, каб быць з людзьмі, а затым ты звольніўся, яны ж тады ўся трупа выйшлі і звольніліся з тэатра, пасля таго, як міністр культуры вырашыў звольніць Латушку. Яны былі на плошчы, яны былі на вуліцах, яны падтрымлівалі усей сваёй моцю наш пратэст. І ось што здарылася, цяпер яны ўсе ў Варшаве робяць праекты, але праекты праектамі прыходзіцца таксама працаваць недзе. І ў розных месцах працуюць нашы зоркі. Ігар ось працуе ў таксі. І не гледзячы на тое, што яго цяжкасці з здароўем, што ён перажыў і амаль інфаркт, і анкалогію, і ўсё. Ён не пайшоў здымацца ў расійскія серыялы, не пайшоў каяцца ў беларускае міністэрства культуры, не пайшоў там, ведаеце, прасіцца ў гэтую камісію даўбаёбскую. Ён застаўся сабой, ён застаўся купалаўцам, ён застаўся чалавекам з прынцыпамі. І для мяне гэта самая-самая, ну, павага, вялікая павага. І таму мы павінны шанаваць нашых зорак, нашых актораў, нашых купалаўцаў, і не толькі купалаўцаў, але ўсіх тых дзеячоў культуры, якія ў 20-м годзе сталі на бок людзей, на бок народа, на бок праўды, на бок, чалавечы бок, супраць усяго таго гвалту і шызафрэніі, якія развялі лукашэнкаўцы. І зараз ім цяжка, але мне здаецца, нават не грошы, а наша пашана будзе найлепшым, найлепшым падарункам. Таму ось калі пабачыце Ігара, прывет перадавайце яму, перадавайце маю павагу, маю пашану і тое, што я ў захапленні ад яго моцы, ад яго прынцыповасці. І вось калі пабачыце яшчэ кагосьці з актораў, рэжысераў, літаратараў, паэтаў, мастакоў, музык, таксама, вось ведайце, гэта і ёсць наша культура, гэта і ёсць наша мастацтва, гэта і ёсць тое, што робіць беларускую ідэнтычнасць асаблівай і вельмі каштоўнай. Такія людзі, гэта наша золата. Ось так я скажу. Дзякуй, Ігар, за тваю моц. І ўсё будзе добра. Усе купалаўцы вернуцца ў Беларусь, і іншыя вернуцца ў Беларусь. І будзе новы купалаўскі тэатр, дзе ты будзеш сапраўды заставацца такой же зоркай, якая ты ёсць і зараз. Вось пішуць, купалаўцы герой, купалаўцы сіла. Згодны з вамі, купалаўцы мужыкі, згодны з вамі. Таму вось пачытайце яго інтэрв'ю на Харты, гэта вельмі цікава. Вот пішуць, Сергей Жгун, Ігар, па-моему, адзін з велізарных зорак тэатра кіно. Да. Ну вы пайміце, акцёр, это ж не абязательна ещё чалавек з совісцю, да, или з правільнымі прынцыпамі. Очень много акцёрах, вы видите, это па расійскім акцёрам. Да і па беларускім тоже, типа Гастюхін, они скурвілись просто. Они лижут зад
убийцам власти, они готовы лизать задницу Кадырову, они готовы лизать задницу Путину, они готовы лизать задницу Лукашенко, они готовы стоять на коленях, они готовы сниматься вот в том дерьме, которое сейчас Беларусьфильм показывает там в Беларуси, какую-то политическую подделку про плохих поляков, да, куда загоняют палками людей. Ну вот они готовы. Многие готовы ради денег на все, у них нет принципов, они, да, талантливы или, может, и не очень талантливы, вот, но то, что они как люди дерьмо, это факт, да, хороший артист не обязан быть хорошим человеком. Вот в случаях с купаловцами все наоборот. Мне кажется, там какая-то порода, там какая-то, знаете, белая кость, да, туда, вот в этой труппе купаловцы только очень хорошие, классные, сильные люди. И даже если не всегда им удается оставаться в этой труппе, кто-то начинает там свою карьеру, да, по своей траектории идет, все равно ты видишь, что это люди с принципами, с внутренним стержнем, с настоящим таким как бы художественным аристократизмом. Вот это ценно. Поэтому жалко, что там не создалась какая-то система стационарной поддержки таких людей. Это нам упрек, это наша проблема. Это наша проблема. Но надо думать, как их поддерживать. Вот и все, что могу сказать. Надо думать.